Прывітанне. Вы глядзіце праект «Радыёсвабода. Беларусь пасля 26 студзеня». З вами Юрый Дракахруст. Вынік выбараў выглядае перадвызначаным. Але што не перадвызначана пасля іх? Адказ на гэтае пытанне мы шукаем з аўтарытэтнымі палітолагамі, аналітыкамі, сацыёлагамі, гісторыкамі, грамадскімі дзеячамі. Сёння наш госць, публіцыст, грамадскі дзеяч Сергей Навумчык. Сергей, прывітанне. Вітаю. Сергей, як я уже сказаў, ёсць шмат падставаў меркаваць, што выбары 25 не будуць ні свабоднымі, ні дэмакратычнымі. Таму ў гэтай праграме мы гаворым не пра выбарчую кампанію як такую, а пра тое, што будзе пасля 26 студзеня. Праз 4 дні 20 студзеня, яшчэ да выбараў у Беларусі, інаўгурацыя прэзідэнта США. Як прыход да ўлады ў США Дональда Трампа можа паўплываць на стаўленне Злучаных Штатаў, Захаду ў цэлым да Александра Лукашэнкі і да дэмакратычнага руху ў Беларусі? Ну так, тут адразу некалькі, так сказать, тэмаў. Я пастараюся паступова іх асвяціць. Увогуле, мы павінны разумець, што зараз мы уступаем у зусім іншы новы свет, калі палітыку, увогуле жыццё будзе вызначаць не міжнароднае права, а сіла. Вось у каго больш зброі, у таго і больш сілы. Ну, а калі яшчэ ёсць ядзерная зброя, это, в прынцыпе, сітуацыя, скажем, да другой сусветнай вайны, якая была, толькі з той розніцы, што, скажем, ні ў Гітлера, ні ў Сталіна, ні ў Чэрчыля, ні ў Рузвельта ядзернай зброі не было. Зараз яна ёсць. Вось, мне здаецца, кропкай такой біфуркацыі быў 14 год, калі на анексію Пуціна Крыму Захад не даў адэкватнага адказу, які павінен быў бы даць. І вось все тое, у чым нам давядзецца жыць бліжэйшыя дзесяцігоддзі, гэта вынік той слабасці, якую тады Захад выявіў. Ну, хаця можна пачаць і раней, скажем, гэты адлік. Напрыклад, з 91-го года, калі Захад проста не зразумеў, што Расія засталася імперыяй, што в сіле засталося КДБ, хаця яно змяніла назву. І вот в гэтым плане паказальна, што практычна амаль дзень у дзень, там з розніцы, здаецца, у пару тыдняў, пачатку 94-го года, з папярэджаннем вось пра гэты імперскі характар Расіі, што ён застаўся, выступілі і лідар БНФ Зенон Пазняк, і прэзідэнт Эстоніі Ленард Мэры, але словы іх былі не пачутыя ні грамадствам, ні заходнімі палітыкамі. Вось днямі у сваёй такой заключнай прамове пакуль яшчэ прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі Байден вельмі слушна сказаў, папярэдзіў пра пагрозу алігархіі, пра пагрозу вялікага такога бізнеса, які, фактычна вось у такім класічным варыянце разумеецца, як алігархія. Я б гэта назваў бы пагрозай простых прымітыўных рашэнняў, але вось пагроза гэта, яна ўзнікла, на мой погляд, у выніку у тым ліку нерашучасці адміністрацыі папярэдняй, я маю на ўвазе адміністрацыі Байдена. І Трамп шмат у чым вось вынік гэтай нерашучасці Байдена, нездольнасці прымаць смелыя такія рызыкоўныя рашэнні там і тады, калі ідзе іх трэба прымаць. 22-й год можам прыгадаць. А вось зараз, пасля гэтай нерашучасці, мы убачым іншы бок, іншую крайнасць, смелыя, але простыя, і, калі хочаце, прымітыўныя такія рашэнні. Ведаеце, вот Трамп, ён бізнесмен, і вот гэтыя рашэнні будуць такія, як у вялікім бізнесе, дзе вось нейкіх такіх дробных, можна іх назваць слабымі, можна дробных гульцоў, бізнесменаў, нейкія фірмачкі, іх проста не бяруць пад увагу, іх часам проста паглынаюць. Вось это вот агульная такая сітуацыя, якую, мне падаецца, мы ўступаем. Цяпер, што датычна Лукашэнкі. Я абсалютна згодны, тут, здаецца, ніхто не будзе аспрэчваць з адэкватных людзей, што вот тое, што адбудзецца 26 студзеня, не будзе прызнана на Захадзе ні свабоднымі, ні дэмакратычнымі выбарамі, і, адпаведна, Лукашенко не будзе прызнаны дэ-юрэ легітымным прэзідэнтам. Тут просто, няма ніякіх... Сергей, я вас перепыню одну секунду.
Варто сказать, что признание и легитимным, праводзейным, демократичным, etc. президентом не было ни в 2001, ни в 2006, ни в 2010, ни в 2015, ни в 2020. Так вот, когда вы говорите про непризнание, оно будет таким, как в 2020, после 20-х, ці таким, як в 2010, 2006. Тады амбасадары, дарэчы, ў Менску сидзелі і нікуды не з'язджалі, заходнія амбасадары. А пасля 20-го з'язджалі. Вот, калі вы говорите про непризнание, это як бы як? Так, ці? Что значит непризнание? Ну, я говорю про то, что я нават возьму с самого пачатку. С 96-го года, когда был проведен так званый референдум про змену Конституции, тады ввогуле гэта было названо в Европе, на Заходе, конституцыйным переворотом. Але амбасадары, як вы, Юра, памятаеце, заставаліся на сваіх месцах, ну, до моменту, пакуль сам Лукашенко іх не выселіў з Дроздоў. Вось пасля 20-го года не было признания ніякага, тому что, акрамя того, что выборы были недемократичными, там, не свободными, был яшчэ вельмі выразны массовый протест народа. Ну, калі миллион человек выходит на улицу, это уже для любого политика, для любого социолога, политолога, для кого угодно, журналиста, это показчик, что народ это не принял. Для 10-миллионной, 8-миллионной зараз Беларуси это вельмі великая колькость, это абсолютно безмоўна. Зараз ничего гэтага не будзе. Вот зараз падаецца, будзе такая ситуация, что так, легитимно обраным, ну, я маю на увазе демократично, свободно обраным яго не признаюць, але ситуация будзе приблизно такой, як она была пасля 96-го года, ці вот вы называли все гэты так званыя выборы, берем их у двукосі, з ім могуць мець справу як з рэальным кіраўніком Беларусі, як з рэальным кіраўніком краіны. Так, абсалютнай марыянеткай Москвы, тут бясспрэчна, але які, тым не менш, ну, адпраўляе нейкія вось такія кіруючыя функцыі. І вось што мне абсалютна ясна, што калі б дайшла тэма да абмеркавання, скажем, у асяродку Трампа, у чым я сумняюся, ну, але допустим, я сумняюся тому, что просто до Беларусі можа там не дайсці, так сказать. Але вось гэты момант ягонай, я маю на увазе Лукашэнкі, так сказать, недемократычнасці там, дыктатарская элементы и так далее, он абсолютно не будет прыняты под увагу. Як не прыняты под увагу был для Трампа вось прыклад с Ким Чен Ыном, это цудоўны прыклад. Трамп нават туды поехал, и там он, так сказать, им там был, и так далее. Ну, до Лукашэнкі он не прыляціць, у Трампа есть ядерная зброя, у Лукашэнкі няма. Але вось модель, я думаю, ну, модель будзе вот приблизно такой. Зараз вы задали пытанне наконт апозіцыі. Зараз наконт апозіцыі. Ну, трэба зноў жа прызнаць як факт, падабаецца гэта каму ці не падабаецца, што апозіцыйныя сілы, ввогуле апозіцыю Лукашэнку пры ўсёй яе, так сказать, ну, рознавектарнасці у міжнародных стасунках прадстаўляе Святлана Ціхановская. Вот гэта факт. І відавочна, што толькі праз яе Захад хоча і будзе мець з ёй стасункі ў бліжэйшы ва всякім разе час. У Амерыцы, мне падаецца, вось гэтыя стасункі ў яе будуць значна зменшаныя, але нават я б не сказаў не таму, што прыйдзе новая адміністрацыя, хаця і гэта паўплывае. Але вот мы можам паглядзець, што ўжо вот апошні год-два, но пасля 22-го года гэта ўжо быў значна меншы ўзровень там сустрэчы, ўзровень прыёмаў, інтэнсіўнасці гэтых стасункаў, чым, скажем, ён быў, ну, напрыклад, у 21-м годзе, калі яе прымаў у Белым доме, сустракаўся з ёй прэзідэнт США. Вот зараз гэтага не будзе ввогуле, я падкрэслю, можа не быць месца там для увагі нават афіцыйнаму Менску, які рэальна, там, рэжым, які рэальна трымае ўладу, чым, скажем, прадстаўніку апозіцыі. А вось в Европе, я думаю, ситуация для Тихановской будет лепшая.
і я не пагадзіўся б з тымі, хто кажа, што вось, ну, в гэтым годзе якраз 25-м, паколькі скончваюцца яе 5гадовыя там паўнамоцтвы, дык яе стасункі з Европай будуць зведзены, так сказать, да нуля, абсолютно не сыдуць. Европа, як яна хацела заўсёды, так яна і будзе працягваць хацець мець нейкія стасункі, нейкія адносіны з прадстаўнікамі апазіцыі. Ну, іншая справа, што, можа быць, Европа не зусім і ўспрымае, маю на ўвазе Захад, еўрапейскія лідары, вось всю гэтую разнастайнасць беларускай апазіцыі. Але для Европы гэта не важна. Так, як, скажем, у 11 ці 12 годзе Захад успрымаў адзінага прадстаўніка апазіцыі, гэта Міленкевіча, больш нікога для Захада не існавала, не пазняка нікога. Вот Міленкевіч, на ім канцэнтравалася увага. Вот так адбываецца зараз Ціхановская. Добра гэта ці дрэнна? Ну, я лічу, што дрэнна, таму што гэта фактычна вот тое, што я называю, я ведаю, што гэты тэрмін вельмі не падабаецца паплечнікам Светланы Ціхановскай, але я ўжыву. Мы вот просто назіраем монополізм. Фактычна Ціхановская, калі я кажу Ціхановская, маю на ўвазе не столькі Светлану, да якой я просто чалавечай сімпатыі маю, я гэта падкрэслюю увесь час, але вот гэта яе структуры, якія падкантрольныя, так сказать, ёй ці яе дарадцам, яны манаполізавалі сабой все міжнародныя стасункі. І гэта вялікая небяспека. Але я паўтараю зноў жа, што Ціхановская выбраная Захадам як прадстаўнік апазіцыі, і калі лідары іншых рухаў, ну, напрыклад, Зенон Станіславович Пазняк, які абсалютна яе не ўспрымае, але калі ён хоча давесці, ці іншыя давесці сваю да Захаду пазіцыю, яны павінны выкарыстоўваць для гэтага магчымасці Ціхановскай. Ну, але я скажу іншае, што калі Ціхановская ці яе дарадцы бліжэйшыя не зробяць адпаведных крокаў у накірунку уласных апанентаў унутры апазіцыі, скажем, уласная апазіцыя унутры апазіцыі, і не пакладуць канец гэтаму монополізму, на мой погляд, праз 2-3 гады Ціхановская як палітык просто перастане існаваць. І тут, і апошняе, тут я ўжо выступлю, крыху перайду, паколькі вы мяне прадставілі грамадскім дзеячом. Я скажу, як прадстаўнік Рады БНР, якая, ў прынцыпе, прынцыпова не ўмешваецца ў нейкія унутрыапазіцыйныя ці міжпартыйныя працэсы, ну, што калі б з боку тых ці іншых сілаў апазіцыйных быў адпаведны запыт на наладжванне кантактаў паміж гэтымі рознымі групамі, то я думаю, што Рада Беларускай Народнай Рэспублікі, наколькі я ведаю, добра іх ведаю расклады, і адносіны да Ціхановскай, да Пазняка, то, безумоўна, Рада б паспрыяла б гэтаму. Добра, я нашим гледачам хочу нагадаць, што мы ў прямым эфіры. Ставце лайки ці дызлайки, як уж вам падабаецца ці не тое, што мы гаворым. І пішыце каментары, але ўсё гэта толькі ў тым выпадку, калі для вас гэта бяспечна. Не рызыкуйце сваім жыццём. Калі ёсць рызыка, просто глядзіце, просто слухайце. Можа, будзе цікава. Наступнае пытанне, оно такое, можа, гіпатэтычнае. Мір, які збіраецца накінуць Трамп, прынамсі в Украіне, наступства для Беларусі. Ну, вот зараз такі ці іншы мір накінулі Блізкаму ўсходу. Не без удзелу ўжо каманды Трампа пра гэта пішацца. Не ўсім ён падабаецца там на Блізкім Сходзе, але які-то накінуты. Калі ён будзе, што называецца, калі і калі, if and when, в Украіне, то наступства для Беларусі. Ну, тут мы, напэўна, павінны разумець, што вось гэтае прымірэнне, пра якое гаворыць, вы зрабілі вельмі слушную гаворку, калі ён будзе, бо ўжо мы бачым, што і Трамп змяніў сваю рыторыку. Спачатку гэта было 24 гадзіны, потым гэта стаў месяц. Зараз ягоныя, так сказаць, дарадцы, пакуль яшчэ неафіцыйныя,
гаворыць, што магчыма гэта будзе 100 дзён, а магчыма і паўгады. Но безумоўна, вот такая вайна яна не можа скончыцца ні в один дзень, ні в один месяц. І калі гаварыць пра спыненне баявых дзеянняў, то гэта адно, але вось глобальна гэта стан вайны ён можа застацца. І калі все будзе замарожана, то тут трэба прызнаць, што я б, напрыклад, пагадзіўся б з тымі, хто лічыць, што Пуцін вот на гэтым этапе перамог Захад. Захад, паколькі не адсёк яму свой час рукі, умоўна кажучы, у 22-м годзе, хаця мог гэта зрабіць адразу. Зараз Пуцін можа працягваць вайну бясконца, бо адрозна ад прэзідэнта Украіны, Зеленскага, ці хто яго там зменіць, ввогуле там ці ад Захаду, Пуцін можа ахвяраваць мільёнамі і мільёнамі і мільёнамі людзей. Не кажучы там пра мільёны, нават мільярды даляраў. Это абсалютна ўжо мы бачым, што вось ніякія ахвяры яго просто Сергей, давайте до Беларуси. Вот все-таки какой-то мир. Понятно, что он будет хутчэй за все компромиссный. Мир поміж Израилем и Хамасом – это так само не разгром Хамаса. Юра, так абсолютно так. Безумоўна. У выніку, калі вось зараз будзе гэта... Окей, давайте так говорить. Вот зараз адбылося прымірэнне, и, допустим, и украинцы, и российцы застаются, ситуация застаецца по линии боевого сутыкнення, гэта гаворыцца, так? У такім варыянце Пуціна, мне падаецца, гэта цалкам задаволіць. Ён адсёк даволі значную частку тэрыторыі Украіны, ён не разгромлены, ён застаецца пры ўладзе. Магчыма, нават нейкі, я думаю, што ён выгадлюе сябе зняццё нейкіх санкцый, а нават калі і не выгадлюе зняццё гэтых санкцыяў, ён правядзе перагрупаванне, ужо канчаткова перавядзе гэтую сваю прамысловасць, эканоміку на гэтыя ваенныя рэйкі і будзе рыхтавацца ўжо да новай, больш глобальнай вайны, вайны з Захадам. Вайна, я маю на ўвазе, з усходняй Еўропы, дзе Беларусі будзе адведзена, яна ўжо зараз адведзена вельмі істотная роля. У 22-м годзе мы гэта пабачылі у лютым, так? А зараз тым больш. Это стратэгічна важная тэрыторыя, і там могуць быць самыя розныя, вельмі непрыемныя для беларускай незалежнасці, беларускага суверэнітэта варыянты. Вось у такой сітуацыі самай як бы рэальны лепшы варыянт для Беларусі. Я не беру там змену падзення лукашэнкаўскага рэжыму, уявім сабе, што вось все гэта застаецца так, як яно ёсць зараз, то дай Бог, каб не адбылося анексіі. Дай Бог, каб не адбылося анексіі в якасці вось такога, суцішальнага прыза. Не здолеў взяць цалкам Украіну, дык вось ён возьме, так сказать, Беларусю гэта кампенсуе. Хаця я думаю, што это будзе такая паўзучая, значит, анексія, як яна зараз адбываецца. Сергей, я хочу вас ізноў перапыніць, якраз вы падышлі да анексіі. Вось пэўны час таму расійскае выданне, расійскае імігранцкае выданне «Медуза» апублікавала матэрыял размовы з расійскімі чыноўнікамі рознага ўзроўню, як расійскай эліце, уладнай эліце бачацца будучыня пасля вайны. Пры ўсёй гіпатэтычнасці. І вот адна з опцый, которая там абмяркоўваецца, пра якую піша «Медуза», это, так, прихапіць Беларусь. З Украінай не атрымалася, давайте... Прычым цікава, дарэчы, што гэтыя расійскія чыноўнікі, вы сказалі, Лукашенко поўная марыянетка, яны его так не ўспрымаюць. Яны ўспрымаюць як гульца, моцнага, расійскага, фактычна расійскага гульца, але гульца. Я не ведаю, магчыма, як Кадырова, як там какого-нибудь там, я не ведаю, Мишустина. Мишустин не марионетка Путина, и Кадыров не марионетка. Они гульцы гэтага поля. И в этом смысле Лукашенко так само гулец. Так вот, але тон этой публикации, это не такой, что мы обовязково возьмем Беларусь. Не кепска, можно было б, як вариант, это одна из опций.
Вот як вы лічыце, наколькі імаверна вот этот як бы обмен? Добра, мы не будем претендовать на Киев, бог з ім, не атрымалася, зубы сломали, возьмем Беларусь. А может, тут обламаются зубы все ж таки? Ну так, я читаў гэту публікацыю «Медузы» і магу сказаць, што яшчэ ў 22 годзе, адразу пасля нападу на Украіну, я тады пісаў, што Пуцін возьме Беларусь як суцішальны прыз у тым выпадку, калі яму не ўдасца ўзяць Украіну, там, захапіць Кіев і ўзяць всю эту вялікую частку Украіны, акрамя, можа быць, заходніх тэрыторый. І мне здаецца, што гэта адбылося б адназначна, ну, пры той умове, калі б, ясна, Пуціна з Украіны так сказать, не вытурылі і яго б рэжым бы застаўся б, яму б патрэбна было б кампенсаваць вось гэтую відавочную паразу. Калі б яго вытурылі з Украіны, кудысьці вот туды на тэрыторыю, ну хаця б на лінію да там лютага 22 года, яму трэба было б, безумоўна, нейкую кампенсацыю. Тут бы ён Беларусь взял бы 100%. Зараз выглядае, што з Украіны яго не вытураць, ён будзе гандлявацца, калі сапраўды будуць гэтыя перамовы за вот гэтыя захопленыя ўжо зараз захопленыя тэрыторыі. Пра Крым можам нават не ўзгадваць. І ён прадставіць вось гэта пагадненне, калі оно будзе падпісана, як сваю перамогу. Ну, але тым не менш, вот я вярнуся да таго, што я казаў раней, ён будзе, не таму, што это я так кажу, это практычна, ну, вельмі шмат хто з аналітыкаў, якія, можа быць, апіраюцца на не проста на нейкія эфемерныя уласныя разважанні, а можа быць, яны маюць нейкія крыніцы у сістэме выведак і гэтак далей, ці нейкую уцечку інфармацыі, так сказаць, ад заходніх лідараў, якія абапіраюцца на вось гэтыя разведданыя. Пуцін будзе рыхтаваць новы напад праз там 4, 5, 6 гадоў на ўсходнюю Европу. І тут Беларусь будзе ключавым проста элементам, проста в сілу свайго геапалітычнага і геаграфічнага становішча. Вот з гэтай прычыны і зусім не трэба чакаць, што Кремль аслабіць ціск, аслабіць сваю хватку. Сергей, я перапыню, а калі не? Ну, напрыклад, ён задаволіцца. В свой час, скажем, Сталин, прорвавший линию Маннергейма, они же не взяли Хельсинки, они взяли 11%, и Россия атрымае их дагэтуль. В 45-м их не забрали больше, хотя, сдавалось, перед Сталином лежала вся Европа. Ну, это так, аналогия. Не, Юра, вельмі добрая аналогия, потому что я не памятаю, как Иосиф Виссарионович Сталин сказал, что русский народ и финский народ – это один народ. А вот Сергей, Москва тогда признала урад Кусинена, пробач. Они сказали, что этот урад, который сидит в Хельсинки, это никто. А потом сказали, ну да, кто. И подписали с ними мирную домову. Так что по-разному там было. Ну, может быть, не, ну, может, что за угодно быть, безумовно, может, іншапланетяне. Ну, я просто про ваши 100%. Не, я про 100% я казав, коли Путіна виперлі з України, але він би застався керівником, а не впав би його на режим. От у тим випадку. У іншым выпадку, які вот зараз мы бачым, это просто будзе працягвацца вот гэтая паўзучая анексія, і прычым, што вельмі страшна, вельмі небяспечна, што яна будзе спалучацца з тым працэсам, які вот зараз вельмі актыўна ідзе, гэта знішчэнне беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці. Вось чаму я лічу гэта страшным? Бо, вот, скажем, нават страчаную незалежнасць, ну, гісторыя вучыць, наша гісторыя, можа аднавіць, калі нацыя засталася. Прыклад мы маем 1918 год, ці потым 1991 год нацыя заставалася, і яна незалежнасць аднавіла. Але вось калі беларуская нацыя будзе як нацыя знішчаная, просто знішчаная, этнічна знішчаная, я маю на увазе не фізічна, а ну, ператвораная в рускіх людзей. Все. Ужо гэтая была краіна, яна ператвараецца просто ну, безнадзейную у такім нацыянальным сэнсе тэрыторыю. І тут вось, гэта вельмі вялікая небяспека, таму мне падаецца, што маюць рацыю тыя, хто гаворыць пра вельмі такі цяжкі час, які наступіць. Гэта бясспрэчна
ні пры якіх раскладах Путін і Крэмль, пакуль вот гэты рэжым застаецца кремлёвскі, пакуль Расія застаецца імперыяй, яна вось гэту сваю жалезную хватку, якой трымае яна Беларусь, яна не упусціць. Тут просто ніякіх ілюзій быць не павінна. Сергей, а цяпер пытанне, ўсё ж таки мы праз паўгадзіны амаль размовы пераходзім да ўнутранай сітуацыі, але з параўнаннем са знешняй. Вось у нас сёння на YouTube-канале «Радыё Свабода» выйшла вялікае інтэрв'ю з былой кіраўніцай Белсату Агнешкай Ромашевскай. Яна маладой дзяўчынай удзельнічала ў рэвалюцыйных падзеях у Польшчы, была пад ваенным становішчам, пад вайсковым становішчам, і вот она там параўноўвае сітуацыю, узровень рэпрэсій цяперашняй Беларусі і ўзровень рэпрэсіяў у Польшчы вайсковага становішча. Вот давай паслухаем. Вот зараз у Беларусі час, я вельмі часта бачу паралелі з польскім ваенным становішчам. Магчыма, не пагодзіцца, некаторыя людзі са мной не пагаджаюцца, калі я агучваю такія думкі. Але па сутнасці гэта нешта ёсць падобнае. Маецца на ўвазе час моцных рэпрэсій, калі нельга падняць галаву, калі ніякая грамадская актыўнасць або палітычная немагчымая па сутнасці. Moim zdaniem tutaj paralela pomiędzy На маю думку, паралель паміж 1980 годам у нас і цяпер у Беларусі хібная. У Беларусі ўзор тэрору ўсё яшчэ большы. У нас самы жорсткі прысуд, які выдаў суд ваенна-марскога флоту ў Гдыні, быў на пачатку ваеннага становішча, і гэта было бадай 10 год турмы. jak ja słyszę, że o Statkiewiczu nie było... Калі я чую, што пра Міколу Статкевіча нічога не вядома з 600 дзён, як піша Марына Адамовіч. У Польшы такое проста не магло адбыцца. Каб 600 дзён нічога не было вядома. Нават калі 6 дзён нічога не ведалі, гэта ўжо была вялікая мітусня. У 2020-2021 годах у Беларусі ў турмы садзілі жанчын, у якіх былі малыя дзеці. У Польшы такога не было. Калі б пасадзілі, то і праз месяц бы вызвалілі. Nawet zamknęli, to wypuścili po miesiącu. Więc ciągle to była jednak mimo wszystko inny poziom represji. Ну, паводле спадарыні Рымашэўскай, цяперашні ўзровень рэпрэсій у Беларусі больше, чым тады быў у Польшы. Хаця можна сказаць, што, скажем, в Египте пасля 2013 года там людей просто сотнями расстрельвали, там сотні смяротных прысудаў было. У Іране мы бачым цяпер смяротныя прысуды і гэтак далей. Так што, як бы, понятно, што свет вельмі разнастайны, але тым не менш. Вот цяперашні ступень рэпрэсіўнасці, ўзровень рэпрэсіўнасці ў Беларусі. Пасля 26 студзеня, як вы лічыце, ён як бы можа знізіцца. Наўрад ці ён упадзе да нуля адразу, але, ну, вот мінулым годзе 8 хваляў памілаванняў было. Дата года, рэчы, апошняя была ў 21-м, пасля 21-го не было, а тут, вот, калі ласка, 8. Вот эта тенденция як бы протягнется, которая задавалась этим 8 хвалями. С другого боку, яны, можа, и поменьшились, але поглыбились. Репрессии пошли на новые як бы, группы людей, например, народных политвязнёў. Вот ваш прогноз. Что будет с репрессиями? Что будет с уровнем репрессий? Так, я, по-перше, скажу, что я абсолютно згодна з пані Агнешкай. І я памятаю, я дазволю себе такую на хвіліну ремарку гістарычную. 96-й год, калі мы з Пазняком, вось тады яшчэ не думалі, што в эміграцыю, але з'ехалі і былі ў Польшы. І якраз мы, я памятаю, сидзелі ў гасцях у бацькоў пані Агнешкі, здаецца, Збігнеў звалі яго, Ромашевскі, які быў выбітным дысідэнтам, сенатарам у той момант, і яны казалі, што ну вот такое было і у нас у Польшы, нават было яшчэ горш, у нас сядзелі ў турмы, у вас пакуль яшчэ не так моцна ў турмы садзяць, у вас вот Лукашенко толькі 2 гады, а у нас гэта колькі. Ввогуле, ведаеце, все палякі, з якімі мы сустракаліся, і прэм'еры там, і ну практычна все там, Качынскія браты, все казалі, што у нас было значна страшней. У вас это хутка пройдзе і будзе все нормально. Вось прайшоў час, прайшло амаль 30 гадоў, мы бачым, што аказалася, што страшней все ж таки у нас, страшней все ж таки ў Беларусі.
Ну, тому что Ярузельскі это не Лукашенко, і гэта вельмі істотна. І все ж таки грамадства польскае гэта не беларускае грамадства. Грамадства польскае яно развівалася і існавала в іншых умовах. Беларускае грамадства у гэтым сэнсе вельмі адрозніваецца. І ў Беларусі былі заўсёды і зараз ёсць людзі, якія здольныя са зброяй нават у руках бараніць і свабоду, незалежнасць у Польшы, але ў Польшы такіх людзей было значна і значна больш. Таму тут просто, палякі не сталі, мне падаецца, палякі б не сталі пасля Акрэсціна цалаваць амонаўцаў і дарыць ім кветкі. Гэта просто... Сергей, я вас перапыню. Я вас перапыню, одну секунду. Я просто хочу сказать, что, ведаеце, пасля 81 году, пасля ўвядзення вайсковага становішча, у Польшы таксама былі спробы стварыць як бы силовый кулак у оппозиции. И вот эта опция провалилась. Они проиграли Валенсия, они проиграли Кураню, они проиграли Михнику, якія выступали весь час за мирный шлях, и они перемогли этим мирным шляхом. Это так, до речи, до слова. Калі мы будем оперировать польским опытом. Секунду, так, тому, что Ярузельскі не предпрымаў тых крокаў, просто абсолютно... то, что робіць Лукашенко, это террор. Это не репрессии. Мы вот уживаем это слово репрессии. Это террор супраць уласнага народа. Я нагадаю, калі мы ўжо прыгадываем Ярузельскага, что вот гэта расследаванне по забойству ксяндза Папелушкі, яно пачалося пры Ярузельскім. Ярузельскі дамогся, што былі знойдзены людзі, якія, так сказать, забілі Папелушку. Яны атрымалі свае тэрміны. Што? Мы бачылі, каб Лукашенко даў загад правесці следства по забойству Алеся Пушкіна, ці Ашурка, ці Тарайковская, ці каго-нибудь іншых. Не. За Ярузельскім я з ім не быў знаёмы асабіста, але я ведаю людзей, якія вельмі добра яго ведалі. Ён мог гадзінамі з вами абмяркоўваць уплыў, скажем, Флабера і Марселя Пруста на прозу, на мастацкую прозу Польшчы. Сергей, наколькі я памятаю на палякаў пасля 81 года яго любоў да Пруста і Флабера как-то ўражанне не рабіла. Яны ўспрымалі это як зверскі рэжым, як рэпрэсіўны рэжым, як тэрарыстычны рэжым. Так, яны не ведалі, што можа быць і горш, но тут справа не ў тым, што яны памерылі ступень рэпрэсіўнасці і вырашылі, тады можна мірна. А калі больш было, тады б мы взяли за зброю. Я думаю, что это был расклад. Але, Сергей, у меня все ж таки питание до вас. Прогноз. Пасля 26 студзеня узровень рэпрэсій в Беларусі знизится. Недавняя, до речи, заява прокурора Шведа. Мы уже всех посадили. Всех, кто был виноват, мы в Беларуси уже посадили. А больше нема. Гісторыя показала, што можа быць горш, чым было пры Ярузельскім, это раз. Другое, калі адказваць на пытанне на ваше канкрэтна прогноз, рэпрэсіі не спыніцца. Яны могуць змяніць форму, але яны не спыняцца. Яны зараз не спыняюцца, бо Лукашенко фактычна, які прыйшоў у 94 годзе на хлусні, на падмане, і на падтрымцы Масквы, зараз у яго яшчэ, так сказать, дадалася да гэтага сілы, і самае галоўнае, у яго дадаўся страх. Беларускае грамадства зараз знаходзіцца ў сітуацыі страху. Таму ніякія проста пратэсты, мінімальныя пратэсты, пікет самы звычайны, просто звычайны пікет, які цягам 25 гадоў пасля ягонага прыходу быў магчымы, у Беларусі. Так, бралі, давалі 15 сутак, можа быць, некалькі месяцаў, але зараз гэта будзе некалькі гадоў. 4, 5, 6 гадоў за экстрэмізм, дай Бог, каб за тэрарызм. Грамадства цалкам знаходзіцца ў страху, і падтрымліваць такі ўзровень страху можна толькі шляхам неспыннасці рэпрэсій. І рэпрэсіі,
безумоўна, што, здаецца, ўсіх знакавых, так званых, ну, ужыву гэта слова, знакавых, вядомых асобаў, ён ужо пасадзіў. Сергей, я вас перепыню на код неспыннасці. Вот глядзіце, напрыканцы 23-го году, да, в Беларусі было 1455 палітвязняў. Напрыканцы мінулага году 1265. Ну, это меньше. Вы кажете, неспынны. Неспынны – это в сэнсе все больше, больше, больше? Не, Юра, я маю на увазе неспынна зусім не гэта ў самым класічным разуменні гэтага слова, калі яны просто не спыняюцца, калі яны адбываюцца кожны дзень, ці ну, они могут быть больше, меньше. Да, в один тыдзень взяли 50 человек, в другі тыдзень взяли 5 человек, на наступны тыдзень вогуле взяли только одного, але потым взяли 25. Вот так вот гэта адбываецца зараз. І бяруць, я вернуся до того, на чым вы мяне спынілі, што асноўныя, ну, вядомыя асобы, здаецца, там ужо пасаджаныя все з тых, хто, каму не ўдалося ўцячы, з'ехаць. Таму рэпрэсіі адбываюцца з невядомымі асобамі, але вось в псіхалагічным сэнсе яны значна больш нават эфектыўнымі, якраз у сэнсе вот генерирования гэтага страху. Бо калі, скажем, затрымалі там, ці арыштавалі Северынца, ці Дашкевіча, ці, я не ведаю, там, Бабарыку, ці Статкевіча, ці вось вядомага журналіста, ну, гэта вядомы журналіст, я не журналіст, гэта палітык, гэта банкір, я не банкір, а вось калі твайго суседа ні за што взялі. Ось тады гэта сапраўды ты пачынаеш думаць, ці варта мне выходзіць, ці гарэ гарам гэтая палітычная актыўнасць, я вот буду тут сваім, значит, сям'і жыць, і нават жонцы не буду нічога казаць, мала ці што там растрэплі сяброўца, а сяброўка там настучыць і гэтак далей. Вось так, ну так было ў 37-м годзе, толькі тады не было ў Іосифа Вісарыёновича сацыяльных сетак, тэлебачання практычна не было, нічога, а зараз вот гэтыя, а чаму яны паказваюць пастаянна вось гэтыя сюжэты, ідуць, чаму гэтыя тэлеграм-каналы, губазівскія і іншыя, гэта падтрымліваць грамадства ў сітуацыі страха. Ну, а для страха патрэбныя рэпрэсіі. Таму я лічу, што на вялікі жаль, я хацеў бы па-іншаму сказаць, і гэта, я сапраўды хацеў бы па-іншаму сказаць, але не, яны не спыняцца, магчыма, нават у той сітуацыі, пра якую мы гаварылі, міжнародную сітуацыю, яны нават будуць, ну, яшчэ больш жорсткімі, ну, куды ўжо здавалася, так, жорсткімі, калі ўжо, ну, там, шматдзетных бацькоў, мацерак садзяць, калі ўжо прыходзяць да маці, да бацькоў, да бабуль. Сергей, я яшчэ раз перапыню, маштабнымі в якім сэнсе? Вот я вам назваў лічбы. Колькасць палітвязняў, прызнаных праваабарончай супольнасці, знізілася. Вот это факт. В якім сэнсе вы маеце на ўвазе, што яны будуць яшчэ мацней, яшчэ больш жорсткія, яшчэ больш шырокімі? Яны будуць ахопліваць усё большую і большую колькасць і ў сацыяльным сэнсе. І я думаю, што ў лічбавым сэнсе, бо вы правільна сказалі прызнаных праваабаронцамі. А колькі непрызнаных праваабаронцамі? Колькі? А колькі праваабаронцы не ведаюць? Мы не ведаем, но вельмі шмат. Окей, добра. Сергей, давайте і крыху іншы як бы аспект, пра яшчэ іншы аспект прагаворым. Як грамадства можа ачуняць? Вот пасля плошчаў 1, плошчаў 2, выбараў 2006-2010 году, грамадства праз некалькі гадоў, ну, скажем так, прыйшло в себя. Грамадзянская супольнасць, палітычная супольнасць, людзей вызвалілі так ці інакш, палітвязняў. Памятаеце, там размовы былі, да не, ён ніколі не вызваліць Казуліна, вызваліў. Ніколі не вызваліць Статкевіча, вызваліў. Вот які механізм можа быць какого-то як бы пад'ёму грамадскага? Ці, умоўна кажучы, вот это некая грамадская актыўнасць зараз, ну, она можа быць вот з тварам Канапацкай, калі ласка, вот, ці Пратасевіча. Вот Пратасевич, кшталту грамадзянская супольнасць приехала, попросила сустрэчы з Бабарыкам. Вот, калі ласка, вам показали. Вот такое вот у нас будзе цяпер.
Так? Ну, я б так сказаў, што пры Лукашэнку вот зараз ужо, пасля 2020 года, ніякага 2015-16 года, ніякай там мягкай лібералізацыі ці мягкай беларусізацыі не будзе. Просто вот не будзе. Не будзе, таму што ён цудоўна разумее, ён на сабе гэта адчуў, вот у 2020 годзе адчуў, што любая лібералізацыя, я ўжо не кажу пра беларусізацыю, а любая нават такая лібералізацыя, яна потым як снежны камяк коціцца і можа упасці яму на галаву ўжо не снежным камяком, а льдзінай, прышыбіць яго. У яго вельмі добры інстынкт палітычнага самазахавання, ён гэта разумее, ён больш так ужо рызыкаваць не будзе, да і Макея, здаецца, такога, Макея нумар 2 вакол яго няма, і там ужо проста выпаленая вакол яго земля. Я абсалютна выключаю магчымасць, што пры Лукашэнку якія-небудзь спыненні рэпрэсій магчыма істотныя, што пры ім магчымая нейкая дэмакратызацыя, грамадзянская актыўнасць і гэтак далей, толькі ў межах таго, што вось гэтыя сілавыя структуры дазволяць, а яны нічога не дазволяць. Вот рэальна проста вот нічога. Якая дэмакратызацыя, лібералізацыя магла быць у 51-м ці 52-м годзе пры Йосіфе Вісарыёновичы Сталіне? Ніякай. Вот ніякай. Таму мы павінны проста зразумець, што, я яшчэ раз скажу, што мы вступілі в абсалютна іншы этап. Пакуль жывы гэты чалавек, Лукашенко, нічога не будзе. І самае галоўнае, што тут можна зрабіць, і толькі можна пакланіцца тым людзям, якія гэта ў Беларусі, менавіта ў гэтых умовах на тэрыторыі Беларусі робяць. Гэта, якія захоўваюць тое, што мы называем нацыянальнай ідэнтычнасцю, спрабуюць нейкія кніжкі беларускія пісаць, іх выдаваць, нейкія мінімальныя там культурніцкія ініцыятывы рабіць. Хаця б гэта утрымлівае, а утрымлівае вельмі важна, утрымлівае ідэнтычнасць. Всякая ж палітычная актыўнасць, мінімальная актыўнасць, она будзе вельмі жорстка падаўлена. І рэпрэсіі да тых, хто іх будзе выяўляць, будуць самыя проста жорсткія. Тут проста не трэба ніякіх ілюзій мець. Дай Бог мне памыліцца. Сергей, а цяпер якраз пра лёс самога Лукашэнкі. Вось у навагоднім віншаванні ён сказаў пра змену пакаленняў у бліжэйшы час. Вот што он дакладна заявіў. Наш путь – преемственность. Смена поколений завершится в ближайшие годы. По-белорусски мудро, с опорой на все, чем мы дорожим и чем гордимся. І, да рэчы, вот пасля Новага года, тут 2 тыдні-то прайшло, але ён яшчэ двойчы паўтарыў гэтую тэзу, вот як бы як цвік забіваючы, змена пакаленняў ў бліжэйшы час. Ці азначае гэта, што 26 студзеня можа стаць стартам, прынамсі стартам нейкага працэсу транзіту. Грубо кажучы, што ў 2030 годзе Александр Лукашенко на прэзідэнцкія выбары не пойдзе. Ці як? Мне падаецца, што 30-гадовая гісторыя знаходжання Лукашэнкі ва ўладзе, а нават для нас, Юра, з вамі і раней, бо мы бачылі яго з 90-го года, вы як парламенцкі корэспандэнт, як дэпутат парламента, мы можам сабе дазволіць не верыць словам Александра Рыгоровича. Ёсць у нас гістарычная паралель, калі пачытаць выступ Йосіфа Вісарыёновича ці ўспаміны пра яго бліжэйшага атачэння, то яшчэ, так сказаць, адразу пасля вайны Йосіф Вісарыёнович казаў пра змену пакаленняў, што трэба рыхтаваць новыя кадры, якія прыйдуць нам на смену. І пачытаць, я спецыяльна взяў, і в архівах, в інтэрнэце гэта ёсць, пачытаў часопіс «Лайф» амерыканскі, паглядзеў 46-го, 47-го года, там называліся і Вознесенскі старшыня Газплана, там і іншыя прозвішчы. Вознесенскі быў расстраляны,
Мы ведаем, што рыхтаваўся расстрэл, так сказаць, там і іншых таварышаў, і ніякага транзіту Сталін не дазваляў. Я разумею, што мы это все чытаем і в сацыяльных сетках некаторых аналітыкаў і не аналітыкаў, і даюцца такія ацэнкі, што вось у сілу стану здароўя Лукашэнкі, ну, ён, так сказаць, павінен адчуваць, што ён зараз вот павінен сысці. І нават у мяне была одна такая дыскусія месяца 3 назад у Фейсбуку з адной паважанай інтэлектуалкай, палітолагам, якая пісала, ну дай Бог, спадар Сергей, калі б ён дажыў до Нового года, для яго это будзе вялікае дасягненне. Ведаеце, я вот сам хацеў закрануць гэтую тэму, таму папрасіў нашу рэжысерку паказаць адзін сюжэт з 77-го года, дзе мы пабачым Леоніда Ілліча Брэжнева літаральна вот у тым узросце на 71-м году жыцця, у якім зараз знаходзіцца Лукашенко, і мы можем параўнаць. Калі ласка, попрошу гэты запіс уключыць. Дорогой Владимир Васильевич, мне доставляет большое удовлетворение вручить вам сегодня орден Ленина и вторую золотую звезду Героя социалистического труда. Ну, пагаіцеся, што Александр Рыгорыч выглядае непараўнальна больш энергічным, бадзёрым, чым Леонід Ілліч, які, між іншым, пасля гэтага пражыў яшчэ 5 гадоў. І больш бы жыў, калі б не злоўжываў, так сказаць, некаторымі рэчамі, якімі ў такім узросце ўжо не варта злоўжываць. Сергей, Дык вось пра фактар здароўя, я лічу, тут увогуле трэба адкінуць. Медыцына яго будзе трымаць Лукашэнку і 5 гадоў, і 10 гадоў. Ці захоча ён сам сысці, а навошта? Вот я не бачу падстаў для яго, якія б, так сказаць, ну, прымушалі яго сысці. Ён себе абсолютно комфортно, нормально. Ну, Сергей, вельмі просты ёсць матыў. Мы ж не дактары яго. Мы не ведаем, што яму кажуць дактары. А дактары могуць яму казаць, што Александр Григорьевич, ну, праз 5 гадоў жыць-то вы будзеце, хадзіць-то вы на сваіх нагах будзеце, но это такая нагрузка на вас будзе, што она просто вас раздушыць. Асабліва пры тым, як ён уладу ажыццяўляе, улазячы там абасраных кароў, там, ну, вот усім займаючыся всеми дробязямі. Для этого трэба, каб было железное здароўе. Оно у него не железное. Ну, будзе менш ездзіць па фермах, там, па абласных цэнтрах, па прадпрыемствах, там менш на гэтыя балы навагоднія хадзіць. Урэшце, калі ногі не будуць насіць, ну, будзе сидзець у крэсле калясцы. Вот Рузвельт кіраваў Амерыкай ў часе вайны, так? Мы не разумеем адну рэч, што вось такія людзі, як Сталін, як Гітлер, вось, як Лукашенко, яны самі транзит не робяць. Транзит улады яны не прымаюць. Транзит улады у іх адбываецца, калі гэты транзит адбываецца з імі самімі з гэтага света на той свет. І яны просто зрошчваюцца з уладай, яны самі уладу не аддаюць. Абсалютна. Зноў жа, ну, я неяк так вот выступаю сёння ў ролі такога чорнага песіміста. Норм. Не будзе ніякага... Сергей, а тады все-таки вот тлумачэнне, ну окей, его не будзе. Навошта вот это, я кажу, 3 заявы подряд, як бы вот былі зроблены. Змена пакаленняў. Навошта стварылі летась эту ўсебеларускі народны сход? А потым як бы паклалі як бы ў лядоўню. Поставили там этого Косінца незразумела, вот навошта. То есть, по идее, это была пляцоўка для некага такога, для палітычнай пенсіі. Калі палітычная пенсія не плануецца, навошта стваралі? Навошта вот кого тут хочуць абдурыць, там, я не ведаю, Трампа, Путіна, беларускі народ, а как бы навошта? Ну, Александр Рыгорыч, як ён сябе лічыць, дасведчаны палітык, і падрыхтаваць адзін ці другі там запасны аэрадром,
Я думаю, у аэродрома ёсць і в літаральным сэнсе запасныя, так сказаць, дзе самалёцік стаіць на выпадак, каб уляцець там Дубай ці кудысьці яшчэ. Але і гэта таксама, я зноў жа скажу, ну не трэба верыць так ужо на веру прымаць все, што прымае Лукашенко, нават калі ён гэта кажа у нейкія рэдкія хвіліны шчырасці. Прыгадаем жнівень ці верасень, ну скажем, першыя тыдні пасля жніўня 2020 году. Мы цудоўна памятаем, што Лукашенко в інтэрв'ю нейкім, я не памятаю каму, казаў, што магчыма я ўжо і заседзіўся на гэтай, відаць, я ўжо пераседзіў. Все былі перакананыя. Так што, ну, вот ён фактычна заявіў, што вот ён будзе транзіт, і ўжо, так сказать, здаваліся прагнозы, што вот там да Новага года не будзе, да ўжо да наступнага лета, то пытанняў няма. Ён, так сказать, сыдзе. Калі не скінуць, то ён сам сыдзе. Ну і што? Ён падрыхтаваў вот гэта всенароднае это собрание, ну, ёсць оно, есть, не просіць, так сказать, скажем, бюджет. Ёсць, конечно, есть там, колькі там, 20 человек у іх аппарат, ну, можа і 200, хопіць іх карміць, так сказать, хопіць, я маю на увазе фінансавых карміць. Дрэннага з гэтага для яго праблем ніякай няма, але нейкі вот такі запасны варыянт на всякі выпадак. Але чаму вот, зноў жа, калі вярнуцца да гэтых цытатаў, вы сказалі, што 3 разы ён сказаў пасля Новага года пра змену пакаленняў. Юра, ён сказаў, што я буду сыходзіць, я сабе рыхтую пераемнікаў. Не. Змена пакаленняў у кіраўніцтве, так, безумоўна. Безумоўна, яму трэба змена пакаленняў у кіраўніцтве, там на ўзроўні міністраў, кіраўнікоў вобласцяў, там райвыканкамаў і гэтак далей, кіраўнікоў сілавых структураў. Зразумела, што трэба больш мабільных людзей, больш энергічных людзей, так сказать, якія б, ну, памацней, сілавікі памацней рэпрэсіі рабілі, эканамісты памацней выцягвалі апошнюю кроў з народа, каб больш гэта актыўна было, а ён не будзе сыходзіць. Ясно. Сергей, і от напрыканцы пытання нам прислали у чат такое. У 2020 годзе Юрий Дракахруст пытаўся, пад чым сцягам пратэст. Народ адказаў. Чаму зараз знікне нацыя, калі не знікла дагэтуль? Это ўжо вам пытанне. Потому что зараз знішчаецца просто под корень, знішчаюцца беларускія школы, знішчаецца, практычна оно ўжо знішчана, беларускае кнігадрукаванне, ну, за выключэннем, может быть, адзінак, дзе там не ўсхваляецца там Великая Отчинная война, так? Знішчана беларуская гістарыяграфія, все гэта просто знішчана. Нацыя, безумоўна, не знікне, хаця б таму, што застаецца частка нацыі, якая была вымушаная пакінуць Беларусь, як, скажем, гэта адбывалася ў канцы 40-х гадоў, у сярэдзіне 40-х гадоў. Але тое, што адбываецца ў Беларусі, вот той працэс, які ідзе, працэс такой абсолютна гвалтоўнай русіфікацыі, працэс тэрору, тэрор супраць нацыянальнай інтэлігенцыі, супраць любой нацыянальнай ініцыятывы, ён, безумоўна, калі ён будзе працягвацца не 1, не 2 гады, а будзе працягвацца 10-15 гадоў, нацыя можа быць абескровлена. Нацыя сапраўды можа быць абескровлена і можа знікнуць. Такі, я спадзяюся, што такога не адбудзецца, але пагроза такая, так як яно зараз ідзе, пагроза такая, безумоўна, ёсць, таму я лічу, самае галоўнае зараз гэта захаваць, зберагчы нацыянальную ідэнтычнасць ва ўсіх умовах. Добра, дзякуй вялікі. Шаноўныя гледачы, я нагадаю, што мы былі ў прямым эфіры. З намі быў публіцыст, грамадскі дзеяч Сергей Навумчык. А затым, як будуць разгортвацца падзеі далей, што ўсё ж такі будзе пасля 26 студзеня ў Беларусі, вы можете сачыць на YouTube-канале «Свабода Прэміум». Дзякуй, да пабачэння. Страх.